Прывітанне ўсім! Мяне завуць Мацвей. Я вяду свой блог пад назвай «Открываем Беларусь». Мне падабаецца мой занятак, таму што ён дае мне магчымасць па-новаму адкрываць для сябе маю радзіму і расказваць аб сваіх адкрыццях іншым. Дзякуючы блогу, у мяне ёсць свая аўдыторыя, якая падарожнічае са мной па Беларусі. Сёння мы здзейснім падарожжа ў мемарыяльны комплекс «Чырвоны бераг». Аб гэтым комплексе я ўпершыню пачуў на адзіным уроку памяці лёсу дзяцей вайны. Але лепш адзін раз убачыць, чым сто раз пачуць. Таму мы ўсёй школай ездзілі на экскурсію ў «Чырвоны бераг». Гэта мемарыяльны комплекс, прысвечаны дзецям ахвярам вайны. Скажите мне, что есть у любого народа даражэй за дзяцей? Я думаю, што адказ на пытанне відавочны. У 1942 годзе ў вёсцы Чырвоны бераг нацысты арганізавалі зборны пункт для дзяцей ва ўзросце ад 8 да 14 гадоў, асноўная задача якога — правесці медыцынскі агляд, адабраць і размеркаваць дзяцей па канцлагерах, каб выкарыстоўваць іх кроў для пералівання параненым немцам. Кроў забіралася да апошняй кроплі. Вельмі цяжка перадаць эмоцыі, якія я перажываў падчас экскурсіі. Я адкрыў для сябе новыя гістарычныя факты трагічных падзей мінулага Беларусі. Цэнтр мемарыяла — плошча Сонца, адзін прамень якога чорны. Гэты прамень памяці праходзіць праз мёртвы клас. Што адчуваеш, калі сядзіш за мёртвай партай? Тут хочацца толькі маўчаць. Белыя ветразі папяровага карабліка — увасабленне нязбытных мар нашых аднагодкаў. Як цяжка чытаць іх імёны. Але вітражы за караблікам пасяляюць надзею, што гэты урок не будзе забыты і вайна больш не згубіць мары дзяцей. Давайце і мы хвіліну памаўчым, падумаем.